Нягледзячы на іранічную назву, гаворка тут пойдзе не пра плагіат. Класічны плагіатар, літаратурны злодзей ніколі не прызнаўся, дзе спёр, сцягнуў той ці іншы фрагмент. Сучасны постмадэрнісцкі ці нават постпостмадэрнісцкі аўтар наадварот на кожным кроку падкрэсліць, дзе сваё, а дзе чужое, дзе ён выкарыстаў гэты скрадзены, з дазволу сказаць, фрагмент. Яму важна, каб чытач распазнаў гэта як чужое, але парадокс і як ягонае уласнае. У великага паэта Мандельштама ёсць радкі. «Все было встарь, все повторится снова, и сладок нам лишь узнавание». Миг. Направду, хто толькі не наракаў, што пра ўсё ўжо сказана, і пра тое, што сказана, таксама да нас ужо сказана, а словы, нават вялікія словы, сціраюцца ад ужывання, ператвараюцца ў пошлы кіч. Умберта Эка параўнаў сучаснага літаратара з закаханага ў адукаваную, вельмі адукаваную жанчыну. Яму і хочацца сказаць «кахаю цябе шалёна», але ён ведае, што гэта з бульварных раманаў. Адзінае выйсце, як пішуць у бульварных раманах, «кахаю цябе шалёна». Карыстанне чужым тэкстам у сваім – гэта свайго роду гульня з чытачом. Прычым момант эстэтычнай прыемнасці, калі ў цябе атрымалася, ён звязаны не толькі з распазнаваннем, але і з параўнаннем, што было з тым, што атрымалася ў цябе. Калі не з'яўляецца новых сэнсаў, і пачынаць не варта было. Так бліскучы паэт Александр Рыванец для нашых маладых літаратараў аднойчы зімправізаваў за некалькі хвілін на тэму «Заяц варыць піва». Прычым цытата Караткевіча прыўкрасна распазнавалася, але цымус быў у тым, як ён яе зынакшыў. «Павінна ж быць і ў зайца радасць перад холодную вайною», чытаў ён пасля выразнай драматычнай паўзы. Такіх спосабаў легальнага карыстання чужым тэкстам існуе шмат, абмяжуемся самымі пашыранымі. Самая пашыраная, вядома ж, цытата. Ты бярэш гатовы фрагмент і ўштукоўваеш у якасна новы кантэкст. Ад прадзедаў спакон пачынае цытаваць Леанід Дранько Майсюк Купалу і абрывае. А што спакон? Я ведаю, а мой сусед не знае. Або Марыя Мартысевіч у сваіх памылках першага разу. А на Божым судзе ўсім у жопу будзе. І дадае ад сябе персанальна. Паўтарай гэта ў голас, калі твоё першае каханне цябе засудзіць. У адрозненне ад гатовай, даслоўнай цытаты, алюзія – гэта толькі адсылка да нейкага фрагменту, які чытач павінен распазнаць, адгадаць гэтую адсылку. Адзін з вершаў Галіны Дубянецкай мае такія радкі. «З глыбіні краявіду узыходзіць анадыямена, беспрытомнаю зоркай між явы блукаць да відна». Калі чытач згадае, каго называлі анадыяменай, народжанай з пены, Афрадыту, яна ж Венера, застанецца адзін крок да Богдановічава рамансу, дзе зорка Венера узышла над зямлёю. У адрозненне ад свядомай алюзіі, рэмінісцэнцыя – гэта мімавольная, несвядомая адсылка да нейкага тэксту. У вершах найчасцей тлумачыцца рытмічнай памяццю. Скажам, ёсць у Гумілёва у вершы «Сон» радкі, но я все-таки умираю под тваім закрытым акном. Інакш як рытмічнай памяццю я сваё заканчэнне альба рутэнікі патлумачыць не магу. Труба дурам, не, труба дурнем под тваім замкнёным акном. Кантамінацыя. Камбінацыя эпізодаў з розных твораў, камбінацыя з розных цытатаў, якія працуюць на кантрасце. У Віталя Рыжкова у вершы самае цікавае. «Я карыстала вас, каб расслабіцца, пабавіць час, забыцца. Вам патрэбна так мала. Цяпер мне 30». Віталь адначасова адсылае да Бродскага, перешоў на шопат, цяпер мне 40, і Рышарда Крыніцкага, 30гадовая жанчына. Альбо у таго ж аўтара паміж стыхіяй ангельскай і беларускай мовы ў вершы «Дарожнае здарэнне». «Some sign that is still around, got to find the love that we lost». Шкада заранкі мне, што ў небе дагарае, папераменна спявае лось. Нарэшце цынтон. Верш цалкам складзены, злыя языкі б сказалі, цалкам скрадзены з фрагментаў іншых вершаў. Так, у вашага пакорнага слугі ёсць песня «Гатэль Беларусь», дзе маіх уласных тэкстаў няма. Затое ёсць фрагменты з самых розных хрэстаматыйных беларускіх цытатаў. Сустракаецца адна нават не беларуская. Паэт сказаў: «П'ем за айчыну, за пахучы бэс, за дрымучы лес, за усходні крэс. О, Беларусь, моя шыпшына,
such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place.